Давайте разберемся. Чорная кніга Беларусі, ну, офіс не меў да дачынення, і, на жаль... Ранак вячорка, кажуць, меў дачыненне, а ён жа мае дачыненне да офіса. Ну, тады у кагосьці там ёсць знаёмыя, у кагосьці ёсць сябры, у кагосьці ёсць жонкі, мужы, і гэтак далей. І тады кожнага можна вылічыць, што ўсе ад Адама і Евы пайшлі. Ранак вячорка, я не ведаю, я наколькі... І тое, што яны абвінавацілі не таго, хто там штосьці не так зрабіў, а просто усіх, і пачалі паміж сабою сварыцца. Гэта тое якраз, што гэты губазік, які пранік у гэтую чорную кнігу Беларусі, і хацеў, каб усе перасварыліся. Зразумела, што мы не прафесіяналы. Мы ўцёрліся ў давер, улезлі ў гэтую чорную кнігу Беларусі. Падрабязнасцяў не ведаю, але ведаю, што быў вялікі скандал, і людзі пацярпелі, хто туды пісаў, але нешта там, катастрофы не адбылося. Хаця гэта у кожнага ў жыцці можна і лічыць нейкай катастрофай, глобальна не адбылося. Што да гаюна? Слухайце, ну гэта ўжо за ўсімі рамкамі. Зараз судзяць. Дык, прабачце мяне, гэта несумленна проста. І гэта трэба дзякуй сказаць людзям, якія гэты праект рабілі, прыватнасці Антону. А вось звычка вініць не тых, хто вінаваты, а сваіх, я яе не прымаю. І я лічу несумленнымі гэтых людзей, якія вінавацяць арганізатару беларускага гаюна у тым, што спецслужбы нарэшце яго ўзламалі. Таму, ну, гэта ўсё несур'ёзна. І трэба проста глядзець праўдзе ў вочы. Так, мы не на пагулянку выйшлі. Ідзе вайна. І трэба займаць нейкі бок тых людзей, якія правільна дзейнічаюць, і тых людзей, якія злодзеі. Вінаваціць трэба злодзеяў, а не тых, хто правільна ўсё рабіў. Канешне, нема гарантыі, і было б дзіўна, каб калісьці спецслужбы кагосьці там не выкрылі, не ўзламалі. І спецслужбы адна іншую так узломваюць. І тады што, нам вінаваціць толькі сябе? Я думаю, што трэба сказаць дзякуй тым людзям, хто намагаўся штосьці рабіць і зрабіў. Магчыма, не атрымалася, трэба прызнаць памылкі, але тыя, хто вінаваціць сваіх, працуюць на КДБ.